Маці, прийшлі до Тебе ми, щиро розкривши все душі, почуйте наші просьби, допоможи у беде. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пане з вами. И с Духом Твоим. Вітаю, Святая Маті, Ти народила Владара, який керує небом і землею на віки вічні. Гэтымі словамі антифона Нового года, дорогие браты и сестры, распочинаем святую имшу. Як кожную суботу заносим наши молитвы про заступництво на Святейшей Панны Марии. Сегодня, переживаючи успомины Маті Божией Анёльской, так само першая субота месяца, коли ушановуем беззаганное сердце Марии. В хвилине тишины представим Пану Богу все те молитвы, які про заступництво Маті Божией Пану Богу сегодня мы приносим. Я подчас гэтай святой імшы молюся у інтенціях імши святой імши складковой, про заступництво Маті Божией об здоровье и Божие благословление Пецы Маті Божией для Ядвиги, Евгена, так само для детей и внуков. Молюсь об здоровье и потребных ласках, об ласце навертания, так само узмацнении веры для Лилии, об супокой и едность у их семьи. Молюсь об опеце Маті Божией, у всех необходных дарах и ласках у житті для семьев Будька и Ляшчевич. Подяка Пану Богу за здоровье, за атрыманыя дары і ласки. У день народжения Тересы с просьбой в дальнейшем Божьем благословении опецы на Святейшей Панны Марии, всех необходных дарах и ласках у житті для яе. Так само подчас гэтай святой імшы будем сведкамі святого Хросту. Молимся так само за гэтае дзіця, за яе бацькоў хростных, близких. На пачатку пытаю вас, дорогие бацькі, якое імя вы выбрали для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Карины? Хросту. Дорогие бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хростныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Карына, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хростныя. Молимся. Прими, просим Цябе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якія ён Табе приносить, каб про заступництво на Святейшей Марии, Маті Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека. Праз Христа Пана нашего.
Читання книги Левія. Пан промовив до Моїсея на горы Сінай, кажучи: «Адлічы сабе 7 суботніх гадоў, 7 разоў по 7 гадоў, і дні 7 гадоў суботніх складуць 49 гадоў. Пасля затрубі ў трубу на 10-й дзень 7-го месяцу. У дзень ачышчэння будзеце трубіць у трубу па ўсёй зямлі вашай. Асвяціце 50-й год і абвясціце вызваленне ўсім жыхарам на зямлі. Гэта будзе для вас юбілей. Няхай кожны вернецца ва ўладанне сваё, і кожны ў сваю сям'ю. 50-й год будзе для вас юбілеем. Не будзеце сеяць і жаць таго, што само вырасце на полі, а таксама не будзеце збіраць вінаграду з неабрэзанай лазы, бо гэта юбілей. Ён будзе для вас святы. Вы можаце есці плады, сабраныя непасрэдна на полі. У гэты год юбілею кожны з вас вернецца ва ўладанне сваё. Калі будзеце прадаваць нешта бліжняму свайму ці купляць у яго, няхай не крыўдзіць бліжняга свайго ніхто не з вас. Паводле колькасці гадоў пасля юбілею будзеш купляць у яго, і паводле падліку гадоў ён будзе прадаваць табе плён. Чым больш гадоў пройдзе пасля юбілею, тым больш вырасце цана. Чым менш гадоў, тым менш будзе каштаваць пакупка, бо ён прадае табе пэўную колькасць ураджаяў. Не ўціскайце суплеменнікаў вашых, але бойцеся Бога свайго, бо я, Пан Бог ваш». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Няхай усе народи славять Тебе, Боже. Няхай усе народи славять Тебе, Боже. Няхай Бог злітується над нами і благословить нас. Няхай зазяє обличчя Його над нами, каб на землі ми спознали Ягоную дорогу, між усіми народами Його збавлення. Няхай усі народи славять Тебе, Боже. Няхай веселятся и радуются все племёны, бо Ты судишь народы поводле правды, и племёнами на земле керуешь. Няхай усе народы славять Тебе, Боже. Земля принесла свой плен, няхай Бог нас благословляет. Няхай Бог нас благословляет, няхай боятся Його все межи земли. Няхай усе народы славять Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Счастливые, кого проследуют за справедливость, бо их есть владарство небесное. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час тетрарх Ірад пачуў пагалоску пра Езуса і сказаў слугам сваім: «Гэта Ян Хрысціцель. Ён уваскрос з мёртвых, і па гэтаму цуды здзяйсняюцца ім». Ірад жа схапіў Яна, зняволіў яго і кінуў у вязніцу з-за Ірадыяды, жонкі ягонага брата Філіпа. Бо Ян казаў яму: «Не дазволена табе мець яе».
і хацеў забіць яго, але баяўся народа, які лічыў яго прарокам. Калі былі народзены Ірада, дачка Ірадыяды танцавала перад сабранымі і спадабалася Іраду. Таму ён клятваю паабяцаў даць ёй усё, чаго толькі папросіць, і яна, падвучаная сваёй маці, сказала: «Дай мне галаву Яна Хрысціцеля на місе». Кароль засмуціўся, але дзеля клятвы і тых, хто быў з ім за сталом, загадаў даць і паслаў у вязніцу адсячы галаву Яну. І прынеслі галаву яго на місе і далі дзяўчыне, і яна занесла сваёй маці. Тады ягоныя вучні прыйшлі, забралі цела і пахавалі яго, потым пайшлі расказаць Езусу. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте на хвилинку. Поважаныя браты і сёстры, сёння мы чуем у Євангелії гісторію, яка розповідає про гибель Яна Хрестителя, який був затриманий, а після забитий за свою адвагу, за свою правдивість, таку правдомовність, одним словом, за правду і справедливість. І гэта гісторыя закранае важныя тэмы, якія актуальныя таксама і для нас сёння. У гэтым урыўку мы бачым, як Ян Хрысціцель, нягледзячы на свае цяжкасці, заставаўся верным свайму пакліканню, верным праўдам, якія ён пачуў, якія ён таксама абвяшчаў пра Езуса Хрыста. Ён не баяўся гаварыць праўду, нават калі гэта ставіла яго у такую небяспеку. Яго слова было дастаткова, каб выклікаць якуюсьці нязгоду у высокіх колах, і гэта прывяло яго да трагедыі. Гісторыя Яна нагадвае нам, што быць хрысціянінам – гэта не заўсёды лёгка. Мы можам сутыкнуцца з рознымі непаразуменнямі, крытыкай або нават і пераследам за нашу веру. Але важна памятаць, што нашы дзеянні, нашы ўчынкі, нашы таксама словы могуць уплываць на жыццё іншых людзей. Як Ян, мы павінны быць гатовыя стаць па старане праўды, па старане справядлівасці, адстойваць гэтую справядлівасць. Таксама можам убачыць у сённяшняй гісторыі, у сённяшнім Евангелі, як важна мець смеласць, гэтую адвагу у нашых добрых хрысціянскіх перакананнях. Ян не зламаўся пад уціскам улады. Ён працягваў несці сваё пасланне, нават ведаючы пра небяспеку. І сённяшняе Божае Слова вучыць нас, што сапраўдная вера патрабуе ад нас мужнасці, рашучасці. Таму давайце задумаемся над тым, як мы можам быць смелымі у нашым штодзённым хрысціянскім жыцці. Як мы можам стаяць за тым, у што верым. Як мы можам несці святло Хрыста у свет, у якім мы жывём у гэтыя часы, якія напоўнены цемнатой, несправядлівасцю, грахом. Няхай прыклад Яна Хрысціцеля натхняе нас на тое, каб быць вернымі нашым перакананням і смела несці Божае Слова у свет. Амен. Паўстанем. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і духа святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучанае словам і прыкладам хрысціянаў яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім.
Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы заносім праз заступніцтва Маці Божай, каб добры Бог выслухаў усе наша пакорнае маленне і адарыў усімі неабходнымі дарамі і ласкамі тых, за каго мы молімся падчас гэтай святой імшы. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, маліся за нас. Святы Юзефе, маліцеся за нас. Святыя Пётра і Паўле, маліцеся за нас. Святая Карына, маліся за нас. Усе святыя Божыя, маліцеся за нас. Всемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыні Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста, Пана нашага. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Благаслаўлёны Ты, Божа, Ойча ўсемагутны, бо Ты стварыў ваду, якая ачышчае, падтрымлівае жыццё. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Благаслаўлёны Ты, Божа, адзінародны Сыне Езу Хрыста, бо з Твайго боку пралілася вада і кроў, каб са смерцю воскресення Твайго нарадзіўся касцёл. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Благаслаўлёны Ты, Божа, Духу Святы, бо Ты намасціў Хрыста, ахрышчанага ў вадзе Ярдану, каб усе мы былі ахрышчаны ў Табе. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Праз таямніцу гэтай свячанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Карыне, якую ў веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае. Праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесенае Вамі дзіця, атрымай як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост ваше дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Ці хочаце вы, каб Карына прыняла хрост у веры касцёла, якую мы разам з вамі толькі што вызналі?
Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, Ты, Мати Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Молитеся, браты і сестры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук твоих на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і всяму касцёлу святому. Спрадвечны Божа, даючы пашану маці твайго сына, пакорна цябе просім. Няхай святая ахвяра, якую мы табе складаем, праз ласку твою учыніць нас саміх для цябе вечным дарам праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце. узносим их до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, і каб мы аддавалі табе належную хвалу, благаслаўлялі цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала твайго адзінароднага сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз яго твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвалы. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Удоскональ його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надзеі на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку одійшов з гэтага світу, і дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, її обранником, со святыми апостолами і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе праз Сына Твоего Єсуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Єсу, у серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл, став для мене криницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, став для мене криницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать и душу чистой заховать. Волю Твою
Наш Пан володарю нам, Його трон буде вічно тривать. Наш Пан має владу і моць, наш Пан володарю нам. Молимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Матери Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавления. Просим Тебе, щедро надели нас усіми потребными ласками, как мы неспинно удосконаливались в христианских цнотах, праз Христа Пана нашего. Амен. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Wielka Matka Boga i nasza najlepsza Matko, dziękujemy Ci za dobrodziejstwa duchowe i doczesne otrzymane od Boga dzięki Twemu pośrednictwu. Bądź błogosławiona za to, że w swej nieustannej dobroci wypraszasz nam u Boga łaski potrzebne do życia prawdziwie chrześcijańskiego i zbawienia wiecznego. Powtarzamy, bądź błogosławiona Matko nieustającej pomocy. Bądź błogosławiona Matko nieustającej. Za Twoją miłość i otwarte serce dla każdego człowieka. Bądź błogosławiona Matko nieustającej pomocy. Za pomoc w codziennych obowiązkach wypełnianych w duchu wiary i miłości. Bądź błogosławiona Matko nieustająca. Za pomoc w zachowaniu przykazań Bożych i kościelnych. Bądź błogosławiona. Za pomoc w odpuszczaniu grzechów i przezwyciężeniu pokus. Bądź błogosławiona Matko nieustającej pomocy. Za współpracę z Chrystusem w cierpieniu i radości dla zbawienia naszego. Bądź błogosławiona Matko. Za przykład wierności Bogu w każdym cierpieniu i doświadczeniu. Bądź błogosławiona. Za Twoją matczyną miłość obejmującą wszystkich, zwłaszcza chorych, cierpiących i opuszczonych. Bądź błogosławiona. Matko Chrystusa i nasza, racz przyjąć nasz hołd wdzięczności za Twoje nieustanne wstawiennictwo u Syna Twego, a naszego Zbawcy. Pragniemy, Maryjo, wraz z Tobą wychwalać nieustannie tego, który uczynił Cię wielkie rzeczy, dla których błogosławioną nazywamy Cię wszystkie narody. Amen. Pochylmy nasze głowy pokornie przed tronem Matki Bożej i zanieśmy nasze pokorne błagania. O zdrowie Boże, błogosławieństwo opieki Matki Bożej dla Jadwigi, Eugeniusza, dla dzieci i wnuków. O zdrowie i potrzebne łaski, o łaskę nawrócenia, wzmocnienie wiary dla Lilii, o pokój i zgodę w rodzinie. Módlmy się również o opiekę Matki Bożej dla rodzin Bućko i Leszczewicz,
Z podziękowaniem Matce Bożej, Panu Bogu za otrzymane dary łaski, za przeżyte lata, z prośbą o dalsze Boże błogosławieństwo, opieki na Świętszej Maryi Panny i potrzebnych łask dla Teresy, jak również dla jej bliskich. Bądź pozdrowiona Święta Maryjo, Królowo, Panno, Matko Chrystusa i nasza, aniołowie wszyscy święci oraz patronowie nasi, wychwalajcie z nami Maryjo, Matko niestającej pomocy. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Prośbami racz nie gardzić potrzebach Trzebach naszych, naszych, ale od od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo, Królowa Jasnogórska, Módl się za nami, Maryjo, Królowa Jasnogórska, módl się za nami, Maryjo, Królowa Jasnogórska, módl się za nami. Дякую всім за супольну молитву, віншування з нагоди Дня Хросту для Карини, для батьків Хростних так само. Виховуйте її у вірі, яка була доброю, прикладною християнкою у житті. На сьогоднішній вечір, на спокійну ночі, з вірою прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем и псальмы śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем и псальмы śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony